Мінск 100 гадоў таму. Гістарычныя цэнтры Мінска. Кажуць, што кіраўнік Савецкага Саюза Хрушчоў, калі быў у Мінску ў 60-х гадах, пасля беспаспяховых пошукаў старога горада загадаў узнавіць хоць бы яго фрагмент. У выніку мінчане займелі адрэстаўраванае траецкае прадмесце, былую ўскраіну старадаўняга горада. Старадаўні цэнтр Мінска 11-16 стагоддзяў знаходзіўся якраз на супрацьлеглым беразе Свіслачы, у раёне плошчы 8 сакавіка. Тут полацкі князь Усяслаў Чарадзей заклаў крэпасць, княжацкі замак і царкву. Зараз тэрыторыю крэпасці перасякае праспект Пераможцаў, размешчаны магазін Алеся, жылыя дамы, адзін з уваходаў метро Неміга. А ў тыя далёкія часы гэтую тэрыторыю агортваў 10-метровы земляны вал з драўлянай крэпасной сцяной і глыбокі роў, запоўнены вадой. Гарадская крэпасць абараняла паўднёвыя рубяжы полацкага княства. Замак служыў рэзідэнцыяй мінскіх князёў. У эпоху Вялікага княства Літоўскага там жылі вялікакняжацкія намеснікі. З 1581 года адзін раз у 2 гады праводзіліся паседжанні дзяржаўнага трыбунала. Гарадская крэпасць захоўвала ваеннае значэнне да сярэдзіны 16 стагоддзя. Мінскі замак праіснаваў да канца 17 стагоддзя. Крэпасныя будынкі перайшлі ў рукі прыватных асоб, а месца, дзе стаяла крэпасць, стала называцца па-рознаму: Стары горад, Стары замак, Замкавая гара ці замчышча. Памяць пра стары замак і былую крэпасць паступова сціралася. У канцы 19-го, пачатку 20-го стагоддзя замчышча ўжо называлі нізкі горад або нізкі рынак. Там сяліліся маламаёмасныя гараджане і ішоў бойкі гандаль. У 20-е гады 20-го стагоддзя замкавая забудова пачала разбурацца. Пасля мінулай вайны у ходзе рэканструкцыі горада астаткі старога замка былі знішчаны, а ўзвышша, на якім ён стаяў, скапана бульдозерамі. На ачышчанай плошчы збудавалі аўтавакзал, а пазней станцыю метро. У той час, як стары горад стаў нізкім, а потым увогуле знік, частка яго пасада на схіле самага высокага ўзгорка Мінска ператварылася ў высокі горад або высокі рынак. Цяпер гэта раён плошчы Свабоды. Гэтае ўзвышша, сухое і здаровае ў санітарных адносінах, не магло не прывабліваць гараджан. Таму яго і назвалі верхнім горадам, у адрозненні ад нізкага, што раскінуўся ў даліне Нямігі. З сярэдзіны 16 стагоддзя верхні горад пачаў забудоўвацца па еўрапейскім узоры і стаў у часы Рэчы Паспалітай новым гістарычным цэнтрам горада. Яго архітэктурны ансамбль быў вольны ад прывязкі да феадальнага замку, уключаў гандлёвую плошчу, пабудаваныя ў 16-18 стагоддзях храмы і ратушу, а таксама гандлёвыя рады і крамы. Верхні горад, акрамя плошчы Свабоды, уключаў у сябе сучасныя вуліцы Кірыла і Мефодія, Герцена і іншыя, што пачынаюцца ад плошчы Свабоды. Пасля ўваходжання Мінска ў склад Расійскай імперыі царская адміністрацыя планавала стварыць новы, ужо трэці гістарычны цэнтр горада ў раёне цяперашняга цэнтральнага сквера. Тады гэтае месца назвалі новым горадам. Пабудавалі архіярэйскі дом, цяпер гэта дом афіцэраў, а на большае не хапіла сродкаў. Верхні горад захаваў за сабой ролю гістарычнага цэнтра і ў царскі перыяд. Толькі яго плошча стала называцца Саборнай, ад адкрытага там праваслаўнага сабора. Верхні горад канчаткова адціснуў на перыферыю былую славу нізкага горада. У 1970-е гады чыноўнікі ад архітэктуры планавалі знесці забудову былога верхняга горада пад плошчаю Палаца Рэспублікі. Але, дзякуючы намаганням грамадскасці, трагедыю ўдалося прадухіліць. У 1979 годзе гістарычны цэнтр Мінска ўзяты пад ахову дзяржавы. Пазней пад ім была пракладзена другая лінія мінскага метро, што наўрад ці паспрыяе належнаму захаванню тут архітэктурных і гістарычных помнікаў. Сучасная рэканструкцыя часам мяжуе з разбурэннем, і ўсё ж верхняму гораду пашанцавала больш, чым нізкаму. Так што варта памятаць, што наша сталіца мае два гістарычныя цэнтры – Стары горад
што дамінаваў у 11-16 стагоддзях, і высокі горад, што ўзвышаўся пазней. Першы цэнтр стаў увасабленнем уплываў паўднёва-візантыйскай культуры, другі – культуры заходнееўрапейскай. І гэта вельмі сімвалічна, тыпова для старога Мінска.